Разгледзім Слова Божае у пропаведзі на тему «Станем адно». Звернемся до першага паслання да Коринфянаў, раздзела 13, верша 4. Любов. Якая перша умова для любові? Церпіць друга. Ва ўсе часы і паўсюль цярплівасць ніколі не шкодзіць. Будзем доўга цярплівымі. Калі б мы былі цярплівыя, што б зрабілі тыя, хто памыліўся? Паколькі ў іх ёсць сумленне, яны бы прызналі сваю віну. І наадварот, дапусцім, што вы страцілі цярпенне і раззлаваліся на гэтага чалавека, што тады стане з вашымі адносінамі? Яны стануць напружанымі, адчужанымі. Нават калі бы вы сустрэлі гэтага чалавека на вуліцы, вы б зрабілі выгляд, што не заўважаеце адзін аднаго і прайшлі б міма. Наколькі гэта было б непрыемна. Таму Біблія вучыць нас любіць адзін аднаго. Любоў умілажальваецца, любоў не зайздросціць, не ханарыцца, не шукае свайхо, не намышляе ліха. Любоў лагодная, яна цышыцца з ісціны, усё пакрывае, на ўсё спадзяецца, усё пераносіць. Калі мы маем такое сэрца, мы можам сказаць, што мы ўвасабляем у жыццё любоў да Хрыста. Калі мы так чынім, то нават калі нам скажуць не яднацца, мы ўсё роўна станем адно. Мы ўсе адна цела, і кожны з нас яго частка. Таму там, дзе трэба саступіць, саступайма адзін аднаму, а дзе трэба весці за сабой, будзьма наперадзе. Таму давайце збольшай сілай, ісці шляхам Євангеля. Тады, я веру, мы здабудзем аднадумства і споўнім усё. Святло Євангелля будзе здзяць ярчэй і хутчэй распаўсюджвацца па ўсім свеце. Калі мы з такім добрым сэрцам будзем цалкам праяўляць любоў на справы, мы безумоўна станем адзінымі. Давайце пацвердзім гэты прынцып, звярнуўшыся да Езекііля, раздзел 36, верш 26. «Возьму з плоці вашай сэрца каменнае». Бог дасць нам сэрцы поўныя ласкавасці і любові. Укладу ў сярэдзіну вас дух мой. Гэта значыць Святы Дух. Калі мы пазбавімся рэўнасці, зайздрасці, сварак і спрэчак між сабою і станем адзінымі ў сэрцы, поўным ласкавасці і любові адзін да аднаго. Бог укладзе ў нас свой дух. Бог ясна сказаў, укладу ў сярэдзіну вас дух мой. Дзякуючы гэтаму вучэнню, мы можам стаць больш з'яднанымі і жыць у адзінстве. Урэшце, калі мы з такім адзіным духам будзем змагацца супраць нашага ворага д'ябла, перамога несумненна будзе даравана нам. Гэта заключэнне і прароцтва Бібліі. Мы зараз стаім у пераломным моманце апошняга прароцтва гэтай гісторыі. Настаў час усім нам паўстаць і заззяць, каб спаўнілася гэтае прароцтва: ад малога пойдзе тысяча, і ад самага слабога моцны народ. Напісана, што справы, якія робяцца без любові, імхненныя, і не больш чым званкая медзь альбо хулкі кімвал. Такім чынам, напоўнімся ж багаццем любові і прыкладзем усе сілы, каб стаць адзінымі з усімі умілаванымі членамі праз любоў. Праз Божую ласку, якую мы атрымліваем з гэтай пропаведзі, давайце будзем увасабляць любоў у жыццё і станем адзінымі. На гэтым я хацеў бы завяршыць пропаведь. Вялікі дзякуй.